важное место у літургіі паскальнай ночы. Менавіта гэты сакрамент найглыбей уключае нас у паскальную таямніцу Хрыста. У літургіі ва ўсіх важных момантах просім аб дапамозе і заступніцтве нашых братоў і сясцёр, якія ўжо цешацца хвалою у воскреслого Христа. У літанні, якую будем спяваць стоячы, попросім святых аб дапамозе у верным выкананні запавету, які змяшчаецца у сакраменце проста. Наимилейшие, покорно просим у всемогутного Бога